Вітаю, шановне господарство. У прамым эфіры радыёрацыя, это сумесны стрым і канал Пара. І сёння з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады бачыць. Добрый вечер, узаемно. Ну што ж, абмяркуем падзеі асноўныя, якія былі ў Беларусі за яе межамі. На гэтым тыдні шмат усяго цікавага было. Сергей, ўсё ж таки хочу пачаць вось з гэтага цікавага моманта. Нечаканая камандзіроўка Лукашэнкі, пра якую сказалі. Не сказалі, праўды, куды ён паляціць, чаму ён паляціць, да каго ён паляціць. Але вось плануецца гэта паездка. І падавалася, што вось ён зараз павінны ўжо быць дзесьці там у падарожжы, але сёння ён сустракаўся там з прадстаўнікамі Расіі, абмяркоўваў там штосьці, расказваў, што з украінцамі сустракаўся некалькі дзён таму. Сергей, што гэта за такая дзіўная камандзіроўка ў яго плануецца? Ці ён ужо паляцеў, а гэта проста кансервы сёння дасталі, нам паказалі? Якія ў вас думкі? Ну, глядзі, у яго зараз, у прынцыпе, самы паганы час. Бо ён адчувае сябе найменш слабым за ўвесь час свайго царавання. Таму ён, натуральна, як бы чапляецца за саломінку, што называецца. Ён абвесціў свой візіт, таму што это пазапланава. Ён, канешне, глядзіце, для каго ён можа апеляваць. Акрамя Путіна, натуральна, але ж з Путінам, это, разумееш, это такое сабе, это размова з тым сябрам, які, зусім не сябр. І яны это цудоўна разумеюць, яны, в прынцыпе, адзін аднога на дух не пераносяць. Але ж інтарэсы, ўлада як бы прымушае, да, камунікаваць не з тым, з кім хочацца, з кім можацца, да. Я думаю, што ён это самае будзе апеляваць усё ж такі да Сі Цзіньпіня і у нейкай ступені да Трампа. А вот пытанне, хто яго прыме, ну і плюс, глядзіце, это самае Макрон прыязджаў, это самае кіраўнік выведкі французскай Мінск. То бок, магчыма, цераз Макрона яны праб'юць нейкі ўсё ж такі это публічныя, непублічныя сустрэчы менавіта з кімсьці. А магчыма, нават, мы ж памятаем, куды Алейніка дзелі. Алейнік, які стаў пасля Макея. Да. Яго ж не знялі з пасады практычна, а яго вызвалілі для таго, каб ён мог займацца прынцыпе лабіраваннем Лукашэнкі якраз адмывання. А это якраз кола, это Мальтыйскі ордэн, Ватыкан, уся это, як у народзе гавораць, масонская братія, да. Так што вот да каго зараз кінецца Лукашенко, я так думаю, што вот кола мы з вами акрэслілі, да. Это Сі Цзіньпінь, калі прыме нехта ў Кітаі, хаця вот абсолютно недавно быў у нас кітайскі прэм'ер, прычым кітайскі прэм'ер дачакаўся Лукашэнку, як на дзіва. Кітайскі прэм'ер, глядзіце, ён же таксама пазапланавая, відаць, была паездка ў Беларусь. Ён прыляцеў з вялікай дэлегацыяй эканамічнай, прыляцеў у Піцер на эканамічны форум. Але ж эканамічны форум яго, відаць, абсолютно не ўразіў. Тым больш, это самае ўсё адбывалася на фоне дымку, які там Украіна прыкурыла з Чорнаморскім флотам, да? Аж на ў Піцеры. І кітайскі прэм'ер як бы так разгарнуўся, не стаў, не дачакаўся заканчэння это самае эканамічнага форума і прыляцеў у Менск. А Лукашенко якраз у гэты час у гародняй лекцыі чытаў. Спасаў беларускі народ, як заўсёды, да. І тут вот другая асоба Китая з цэлай дэлегацыі, Лукашенко кінуў пад калёсы, што называецца, это самае, свайго Снапкова. І пагаворыць, што Снапкова вельмі як бы добра справіўся, і плюс адзін, што называецца, кітайцы яму паставілі таксама, яны намякнулі, што калі вот этот чалавек будзе пераемнікам вашым, то в прынцыпе мы за. Так што размова ўжо пайшла. Это раз. Другое, кітайскі прэм'ер, глядзіце, ён пасля таго, як Лукашенко, маўляў, я ж у другім горадзе, мог разгарнуцца і паляцець назад у Пекін, не, ён дачакаўся. У выніку ён у Менску прабыў 3 дні, у адрозненне ад піцерскага вялікага эканамічнага форуму, дзе ён прабыў толькі 1,5 дні, да. Чым самым ён засведчыў, што, ў прынцыпе, Беларусь ім цікавая. Магчыма, не сам Лукашенко, як ён спадзяецца ўсё ж такі менавіта сваю асобу выставіць, што без яго нічого не атрымаецца. Вот ягоная ж зараз мітусня, яна якраз з гэтым і звязаная. Ён разумее, што, в прынцыпе, што будзе заключаны рана ці позна мірнае пагадненне паміж Пуцінам і Украінай.
і адпаведна у Пуціна будуць развязаныя рукі, і Пуцін шчыльна зоймецца нарэшце Лукашэнкам. Я нагадаю, Лукашенко ў 2020 годзе ў абмен на дапамогу ў задушэнні беларускіх пратэстаў абяцаў больш сваю кандыдатуру не прызначаць прэзідэнтам. Ну, але ж падмануў, паглядзеў, што зараз не да яго, ну і прызначыў сябе зноўку. І кіраўніком ВНС, дарэчы, і як бы і прэзідэнтам, да. Хаця, у прынцыпе, стварылі юрыдычны казус, бо это сама менавіта кіраўнік ВНС у нас вышэйшы дзяржаўны пасадовец у Беларусі, які ў тым ліку можа адклікаць, як бы абвяшчаць імпічмент прэзідэнту. То бок не можна абаймаць дзве пасады этой адразу. Ну, а паколькі Лукашенко не дазаконаў, чаго, ў прынцыпе, і нам раю. Так, дарэчы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас, паважаныя гледачы, ёсць пытанні да Сяргея, я таксама скажу, што мы працуем на двух каналах, зараз ідзе трансляцыя, гэта канал Радыёрацыя і канал Пара, так што пішыце свае пытанні у чаце пад відэо, самае цікавае я абавязкова задам Сяргею. І, канешне, ставце падабайкі, падпісвайцеся, калі вы яшчэ не падпісаныя, для вас гэта бяспечна. Сяргей, давайте перайдзем да гісторыі з гэтымі рэтрансляторамі. Зеленскі паставіў Лукашэнку ультыматум, і праз некалькі дзён вось яны больш не працуюць. Пра гэта сам Зеленскі і заявіў. Што гэта было? Вашыя думкі на гэты конт? Сяргей, Лукашенко даў заднюю? Евген, это ж не першая серія. Недзе месяцы паўтары ўжо это самае быў з Украіны шум на контртранслятара. Я тады быў задумаўся, што магчыма яны гавораць пра што-небудзь зябраўкі, таму што зябраўка у нас жа ж такі нейкі дзіўны анклаў, якія русакі адціснулі ў нас, у саюзнічкаў. І ў прынцыпе ён абсалютна закрыты. Туды доступу нават беларускім сілавікам у прынцыпе асабліва няма. То бок я быў падумаў, што яны там нешта вот там утыркнулі. Але ж аказалася ўсё значна прасцей. Тая самая мачта, ну это вежа сувязі камурковая, но ёхалы типу домашнього телефону, так? Оператор сотовой сувязі, да, яны скарысталі вот это самые вежы. У прынцыпе, абодва бакі скарыстоўвалі, што украінцы, што русакі скарыстоўвалі сім-картачкі, купленыя ў адной краіне ці ў другой. То бок Украіна скупляла расійскія сім-карты, па якіх шлі іхнія дроны, а русакі, адпаведна, шукалі як бы это самае, украінскія сім-картачкі. То бок это яны дастаткова хутка як бы асэнсавалі тэхнічны гэты нюанс. І, ў прынцыпе, што русакі, што украінцы, ў прынцыпе, перапынілі. Зараз, нават калі ты маеш расійскую сім-картачку, і ты залятаеш на крылах дрону, на тэрыторыю Расіі, ты мусіш ручкамі, пальчыкамі адказаць на пару пытанняў, чаго, ў прынцыпе, дрон сам не можа. То бок абышлі это адну палову пытання. Другая палова была то, што ўсё ж такі на пэўных частотах давешвалі яшчэ сваё спецабсталяванне. Тое, што было вот паўтары месяцы таму, Украіна вырашыла вельмі проста. Украінскія афіцеры з пэўнага ведомства зайшлі на беларускую тэрыторыю, ну і это самый ретранслятор перастаў працаваць. І ўсе зрабілі выгляд, што так і трэба. І беларусы, і украінцы прамаўчалі. То бок усё як бы так мірна, ну, як быццам і нічого не было. А зараз жа ж ідзе цэлая хваля. Я, дарэчы, я сапраўды цікавіўся, з чым яна звязаная, для чаго яна, для каго яна, вот эта хваля. Чаму вот Украина так кинулась со своим ИПСО, то есть, что Беларусь збираецца воевать, Беларусь збираецца напасть на Украину. И никуда Беларусь не збираецца. Вот шчыра. Я не бачу ніводнай прыкметы. Хотя постоянно, перыядычна, вот глядзіце, то это былы міністр знешніх справ, Министерства иностранных дел, да, МЗС. Украінскі былы міністр акрэслівае цэлыя 5 пунктаў таго, што Беларусь рыхтуецца да вайны. Я асабіста напісаў яму, ён, правда, нічого не адказаў. Я кажу, вы сур'ёзна лічыце, тая кальцавая, якая вакол Гомеля будуецца ўжо 20 гадоў, это ёсць падрыхтоўка дарогі, это самае, для вайсковай тэхнікі для захода ва Украіну? Ну, прамаўчаў чалавек, як бы так. Я некалькі такіх, скажем так, высокіх пасадоўцаў украінскіх запытаўся, што это. Яны кажуць, ну, это накіраванае ПСО.
А от з чым яно звязана, ці то з Еўропы нехта даў каманду рэальную, ці ўсё ж таки это дагаворняк. Ну, Я вот калі дарэчы, гляжу, сёння таксама вось літаральна там гадзіну таму з'явілася навіна, што Зеленскаму далажылі пра разбудову вайсковай інфраструктуры Беларусі. да. Разбудова инфраструктуры. Под Гомелем ставляется 4-я бригада сил специальных операций. Это самое, для ее разворачиваются базы, казармы, там полигон, там еще нечто. Так это что, это инфраструктура для наступу? Ці все ж таки для обороны? Я тлумачу украинцам, что белорусы вас боятся. Лукашенко вас боится. Лукашенко вельмі уважліва адсочвае все, что адбываецца ў свеце, і прымярае на себе. Вот ён паглядзеў на Венесуэлу. Як бы так, яго, конечно, это устурбавала, але ж, паразважаў, што нафты ў яго няма, то, відаць, не стануць яны такія сродкі ўкладаць, каб так з ім зрабіць. Потым ён вельмі уважліва адсочваў з Іраном падзеянні. Яго, як бы так, натхніла, што нават ліквідацыя кіраўніцтва, што ён на сябе, конечно, не прымярае. Ён-то якраз на сябе прымярае сюды, это самое, в бок Мюнхена, дзе это горная частка. Сергей, мы вяртаемся, мы вярнуліся ўжо, так, я спадзяюся. Так, ну што, выбачаемся, вось бачыце, якія ў нас цудоўныя прафесіяналы працуюць з беларускага боку, што нават зрабілі так, што стрым адваліўся, але нічога, у нас ёсць свае прафесіяналы, якія яго паправілі. Ну што ж, сябры, працягваем. Я нагадаю, мы працуем у прамым эфіры. Калі у вас ёсць пытанні да Сергея, дасылайце іх, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Самае цікавае абавязкова задам і атрымаем з вами адказ. І, канешне, ставце падабайкі, падпісвайце на канал Радыёрацыя, на канал Пара, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, ну вось мы там літаральна трохі закранулі з гэтымі рэтрансляторамі. Вы сказалі, што гэта дагаварнячок паміж беларускім і украінскім бокам, вы так мяркуеце. Але Зеленскі яшчэ такую умову паставіў, каб перасталі гандляваць з Расіяй і дапамагаць ёй. А вось гэты пункцік, гэту умову, ці выканае ён? Як яно і выканае? Вы ж глядзіце, што Лукашенко акрыяў, калі на даляглядзе з'явіўся Трамп. От, ён акрыяў, ён зразумеў, што можна спонсора Пуціна кідаць. Ён же спачатку, як бы так, спадзяваўся на Кітай, што ён зараз прысягне не маскоўскаму, як бы пасярэдніку, а непасрэдна кітайскаму сюзерэну. Але ж з гэтага, не дужа што атрымалася, таму што Кітай не дае такіх грошай халяўных, як Расія. Яны ж это крэдыт бярэш пад адно, як бы скарыстоўваеш на што табе это у галаву залезла, палову распілілі. Мы ж не ведаем, колькі это Пуціны з Лукашэнкамі пакідаюць сабе, а колькі заходзіць да бюджэту. Я ж не думаю, што яны такія ўжо шчырыя патрыёты сваіх дзяржаваў. То я да чаго? Так, кажыце.
Я до таго, што это самае, што Лукашенко крыяў, калі з'явіўся Трамп, таму што ён паспадзяваўся, што зараз ён знойдзе іншага спонсора. В свой час было подлічылі, недзе Россия инвестовала у Лукашенко, ну, практично у витрину союзной державы, давайте рэчы называть своими именами, для такого, как Россия могла всему свету показывать, что сябруйте с нами и будете жить как белорусы, инвестовала каля 150 миллиардов. Вы сами разумеете, краину, но с такими инвестициями инвестор просто так не отпустит. Покуль сам не сканае, то ён уже не выпустит. Что атрымалася с Трампом? Санкции сняли. Лукашенко вельмі спадзяваўся по этой советской завядёнцы, увижу у голове, что усім светом кіруе Вашингтонский обком, и зараз Вашингтонский обком дать команду, и Вильне дать команду, и Варшаве дать команду, и все сдымут санкции одразу белорусского калия, и пойдзе транзит, и все будет добро. Ничего не спрацавала. Ни Литва не спрацавала, ни Польша не спрацавала. Что маем на сегодняшний день по калию? Канада первое место займае по экспорту калия у Злученные Штаты, на другим местах, кто бы вы думали? Россия! Та самая Россия, да. Дякую мадам Тихановской за то, что российский калий не под санкциями, белорусский под санкциями. Вот на кого они работают, а? Ну вот вам і адказ на пытанне. То Лукашенко сутаргава зараз носіцца па свету ў пошуках грошай раз, і другое, ён вот вельмі цудоўна разумее, што хутка пачне ўсё мяняцца, а як бы так у гэтым свеце, і ён стане непатрэбны. Ён практычна ўжо даўно нікому не патрэбны, але ж ён як я гавару, вясновы мядзведь, які просто прачнуўся, а у яго, даруйце, у срацы это корак, блядь. Так вот это Лукашенко для беларускай дзяржаўнасці. Паважаныя гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, ідзе на канале Рацыя, на канале Пара. Калі у вас ёсць пытанні да Сергея, пішыце іх у чаце, самае цікавае агучым. І, канешне, ставце падабайкі і падпісвайцеся на канал, і калі для вас гэта бяспечна, каб быць у курсе ўсіх падзей. Сергей, вось цікавае пытанне ад нашага гледача ёсць. Ці можа скласціся так сітуацыя, калі Лукашенко здзейсніць манеўр Маннергейма і не проста Крэмль кідане, а зусім перайдзе на бок Украіны? Ой, Лукашенко тогда, а вот тая система, якую ён выхаваў, яна ж выхаваная на расійскасці. Вот в чем беда. Хорошие русские, что вот мы вот единственное, это самое, я бачу, это самое, украинские офицеры с белорусскими коронями показывали мне это самое от свояков, что им свояки пишут с Беларуси. Да вы там бендеровцы, да вы вот, блядь, не умеете ни с кем разговаривать, а мы вот с россиянами выстроили братские взаимоотношения, у нас все хорошо, все прекрасно, все чудесно. И это звычайные люди пишут, это не пропагандисты, разумеешь? Ну. Тому вот сама система, наколькі яна зможа перавярнуцца. Лукашенко тогда, ён для захавання персональной улады, ён кем загодна стане. Ну. Ён же, дарэчы, вот это интервью, якое я арабам даў, глядзіце, там же, у прынцыпе, там посыл, як мінімум для 4 бакоў. Перш за ўсё, ён арабам закінуў тое, што сектор Газа – это геноцид, Холокост. То бок ён ідзе ў разрэз з Ізраілем, ён не спадзяецца на дапамогу Ізраіля, ён заігрывае з арабамі. Раз. Другое, ён цалкам откатаў расійскі наратыў пра эту СВО, пра ўсё это, ўсё, што з гэтым звязана. Па-трэцяе, ён папрасіў прабачэння у, як бы так, асабіста Зеленскага, і ў канцы ён напісаў, што ягоныя карані насамрэч адкульсьці з-пад Чарнігава. То я ж на уладкі запляскаў. Я кажу, цяпер я буду ведаць, што адказваць украінцам, калі яны раптам пачнуць расказваць, што типа Беларусь нам павінна заплаціць рэпарацыі. Я скажу, хер вам родная, блядь. Забирайте своего диверсанта, блядь, и оплатите нам рэпарацыі за то, што он столькі шкоды нарабіў, блядь. Я перапрашаю за эмацыйнасць, конечно. Зараз, глядзіце, багата пайшло гульняў, якія, як бы так, ну, вот, палітыкі гуляюцца, не зважаючы на стратэгію, на стратэгічную будучыню. Глядзіце, як Польша шчыра сварыцца з Украінай. А это ўсё толькі дзеля таго, каб это самае, каб падняць рэйтынг сваёй партыі. Потому что самое галоўнае, это поставки зброі, як ішлі цераз гашышу, ўсё так і ідзе, ўсё нормально. А зато і ў публічнай сферы зараз
Да, по-моему, і як бы так стаўленне простых палякаў да украінцаў яно пагаршаецца вельмі значна, і прычым увесь час. То Ну, бок бачыце з Сергей, адной гэта ж вось гэта гульня з гэтымі медалямі, да, з спасылкамі і ўсё такое. Гэта ж на руку Расіі, як мне падаецца. отож. Да. А палітыкі зыходзяць са сваіх гуляк, што ім самае галоўнае падняць рэйтынг партыі. А то, што стратэгічна, это прывядзе да таго, што цэлае пакаленне потым выхаваецца, якое будзе ўпэўнена, што вот украінцы это злыдні, это нехарошыя людзі. А то, що орден Белого Орла має, собственно, граф Суворов, який душив повстання Костюшки, той самий Суворов, якому за визволення Білорусі від білорусів літвінів подарили город Кобрин з новокольними вёсками, 13 260, это пригонних селян йому подарили білорусів. І він так само має орден Белого Орла. Класно, да? Ну так, Сергей, все ж таки, вось мы зараз сочым, падзеі развіваюцца вельмі хутка, вельмі інтэнсіўна, да, кожны дзень нешта ўсё новае. Мы зараз бачым, як палае Крым, там няма святла, няма бензіна. Мы бачылі, як пару дзён таму назад гарела Москва, і ўсе радаваліся, да, соцсеткі там просто узрываліся і казалі: просім паўтарыць, трэба паўтарыць. Але пытанне іншае. Ці трэба вось зараз у гэтай сітуацыі, у якой зараз знаходзіцца Пуцін, ці трэба яму уцягваць Лукашэнку ў гэту вайну? Ну, з аднаго боку, да. З аднаго боку трэба, каб расцягнуць трошку это самае украінцаў. Каб Украіна змушаная была больш увагі ўдзяляць таксама беларускаму накірунку. Это, ў прынцыпе, беларуска-украінская мяжа недзе каля 1060 кілометраў. Это нават трошку болей, чым зараз лінія боесутыкнення, якая паміж Расіяй і Украінай. Таму, як бы уявіце сабе, калі пачнецца нават такі вялацекущий, що называецца, канфлікт, колькі Украіна змушана будзе сіл перацягнуць на вот гэты накірунак. А по Крыму, слухайте, год назад мы яшчэ з вами гаварылі, я паслядоўна гаварыў про тое, што Украіна паслядоўна выбівае ВМФ расійскі і знішчае супрацьпаветраную абарону Крыма. Это тое самае, што прывяло да, скажем так, моманту, калі Расія пакінула Херсон. Памятаеце, тады падалося ўсім так проста, вот русакі самі адышлі ад Херсона, а лагістыкі не было. Вот тое ж самае зараз Украіна робіць з Крымам. Крым, па-перш за ўсё, стане з паўвострава, зараз робіцца востравам, а калі ён робіцца востравам, то даруйце, якім чынам яны будуць туды пастаўляць усё, што трэба. То бок Украіна паціху падводзіць да таго, што вот цераз некаторы час Крым, так глядзіш, яшчэ і падымуць там, як бы так. І татары ўзгадаюць, што ага, у свой час, калі я запытваўся украінскіх сяброў, я кажу: слухайце, это яшчэ было яшчэ да акупацыі Крыма. Я кажу, у мяне сваякі, вы ж памятаеце, што ў Беларусі таксама быў галадамор. В Украіне это раскручана, а у нас неяк на эту тэму не любяць, у нас маўчаць. У нас багата пра што маўчаць, таму што на што Москва можа пакрыўдзіцца. Так вот, наш галадамор, ён, у прынцыпе, вырашаўся такім чынам, што тым больш ён быў супадаў па часе, калі Расіі дастаўся Крым і калі Расіі дастаўся Калінінград. То якраз беларусаў з Гродзеншчыны і, як бы так, Віцебшчыны ім прапанавалі ехаць на Калінінградчыну. Там у свой час беларусы складалі каля 43%, чым мы абсалютна не скарысталіся. Мы далі іх асіміляваць, то бок зараз бессэнсоўна з імі работаць. А другі накірунак, Гомель-Магілёў, якраз ад галадамора ім было прапанавана ўцякаць якраз Гурсу, Сімферополь, Крым. І от у мяне ў свой час там сваякі жылі, это самае Планерская, Гвардзейская, мо хто ведае. Яны вот якраз тых гомельскіх, хто перасяліўся туды, пасля вайны. І я, калі прыязджаў да іх у Крым, я заўсёды дзівіўся. Я кажу: слухайце, вот хлопцы, украінскія нацыяналісты, я кажу, чаму так багата расійскай прапаганды, а дзе украінская? Ты не хвалюйся, Меджліс усё парашае. Парашаў, да? То бок русакі парашалі з Меджлісам, і ўсё это, каго перасажалі, каго выселілі. То бок я так думаю, што, ў прынцыпе, што першая хваля, як бы так, крымчакоў саміх давядуць до такога стану, што яны самі пачнуць там бузіць, што верніце нас, это, ўсё ж такі Украіне. З Украінай было лепей.
Так что это концепт, это паслядоўна, а Украіна вырашае пытанне вяртання Крыма. Ну, Сергей, ну, Спакойна, Крым, без Крым ўсё ж таки наземнай гэта аперацыі. Крым гэта ж ўсё ж такі як бы сімвал для Пуціна. Так, яны столькі гадоў з гэтым насіліся, і вось зараз, калі будзе так, як вы кажаце, што адтуль выб'юць расейцаў, ну гэта будзе, падаецца, удар ніжэй пояса для Пуціна. Да, да, Ён да, да, такое да. можа не Так і ёсць. дараваць. Але ж, Евген, я думаю, что это будзе не прямо зараз. Зараз, калі іх прымусяць усё ж таки падпісаць мірны договор, то ён будзе якраз па лініі па ЛБС, что называется, па лініі боесутыкнення. То бок хто што адхапіў, той быццам бы з тым і застаецца. То бок з Крымам это на перспектыву, это на недалёкую аддаленую перспектыву, да, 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 да. Сергей, ну еще вось, калі мы заканули гэтае пытанне, вось даволі шмат і доўга ўжо, да, і з вами размаўлялі, і іншыя эксперты кажуць пра тое, што ядерная зброя, ну, будзе выкарыстана, да, і вось мы ўжо пра гэта столькі кажам, што ўжо насамрэч падаецца, што ну ўжо калі ўжо выкарыстаць, ужо ўсе як бы падрыхтаваліся да гэтага, напэўна. І ўсё ж такі, як вы мяркуеце, у якім выпадку можа быць выкарыстана зброя ядерная Расіі, і ці можа яна быць выкарыстана з тэрыторыі Беларусі? Гэта пытаю таму, што нездарма ж і навучанні праводзілі, і расейцы там стаяць. А вот тут целая дилемма. Тут, калі пачаць звязваць пазлы, вот, напрыклад, Алексей Арестович, ён сцвярджае са спасылкай на еўрапейскіх дыпламатаў про тое, што быццам бы Сі Цзіньпінь забараняе Пуціну прымяняць ядерную зброю. І што якраз Лукашэнку, як бы Пуцін прапанаваў, што табе ж не забараняе, давай вот ты прыменіш, як бы справакуем украінцаў, яны на тебе полезуць, а ты іх лупанеш ядерной зброяй, ты типа орол на коні. Ну. І пасля гэтага, калі это так, калі это сапраўды так было, тады цалкам кладзецца ў гэтае рэчышча тэлефанаванне Макрона. Візіт начальніка кіраўніка французскай выведкі ў Мінск. То бок Макрон, я нагадаю, Францыя адзін з сур'ёзных уладальнікаў ядернай зброі ў Еўропе. І разумееце, вот тут Лукашенко вельмі моцна падстаўляе Беларусь. І для яго это яму падаецца, што это ўсё работае на ягоны аўтарытэт, на ягоны імідж. Ён же сам сабе задурыў галаву, што краіна, якая мае ядерную зброю, на яе, маўляў, ніхто не нападае, і рэжым будзе існаваць да скону век сваіх. То бок ён якраз і распланаваў, што можна перадаваць Віцю Лукашенку, не, это Николаю Лукашенку, і цэлая дынастыя этих Кім Чен Лу, чи як их там назваць, будзе існаваць, пакуль ядерная зброя сама не спрахне. Але ж, ну, яму-то ніхто ядерную зброю перадаваць не збіраўся. І яго якраз скарыстоўваюць як закладніка. А ён, паглядзіце, якім ён пеўнем хадзіў падчас гэтых навучанняў, калі быццам бы з Расіі прывезлі. Дык там же прывезлі не спецБЧ, там прывезлі ММГ, мадэль масагабарытную. Ніхто тут ядерную зброю сюды нават не прывозіў. Але ж сэнс у тым, глядзіце, што з гэтым агулам, з падпісаннем па ядернай зброі, это ж траянскі конь. Па-перш за ўсё, Лукашенко засведчыў тое, што любы транзіт улады, які не будзе падабацца Маскве, нават праведзены Лукашенкам, без узгаднення з Масквой, я не ведаю, як такое можа быць, але ж, ну, адсотак 2 такой верагоднасці існуе, дык Масква можа увесці, як бы так, войскі, сказаць, што а мы ж, крый Божа, вот толькі для таго, каб ядерная зброя не потрапіла ў рукі нехарошым людзям. Там згадаюць пра каких-нибудь каліноўцаў, там яшчэ якіх-нибудь, ну, хороших людзей, да. Другое, глядзіце, як бы это самое, размяшчэнне арэшніка, паказуха, што арэшнік на беларускай тэрыторыі. Это што? Это не мае ніякае ні военное значэнне, ні тактычнае, ні стратэгічнае. Пры дальнасці палёту ракеты, это плюс-мінус 5 кілометраў, это нішто. А яго адмыслова завезлі на беларускую тэрыторыю, паказалі, што вот ён тут. Это только для того, каб ответка потым прилетела по беларускай тэрыторыі. Я думаю, что Лукашенко якраз Макрон вельмі жорстка папярэдзіў. Якраз Еўропе трэба будзе паказаць, калі Расія, крый Божа, прыменіць тактычную ядерную зброю, Расія ці Лукашенко руками Расіі, то якраз Еўропе трэба будзе паказаць сваю рашучасць, а тут самае ласае якраз вот лупануць по Беларусі.
То бок Францыя не ўваходзіць у прамое боесутыкненне з Расіяй, але ж дае по рукам і паказвае сваю рашучасць таксама. І ўсё, а хто гэта церпіць? Беларускі народ, да? Про якога Лукашенко якраз, па-моему, менш за ўсё думае, блин. Слухайте, ну калі паглядзець на тое, як рэагуюць некаторыя краіны еўразвязу на тое, што адбываецца ўвогуле там, да, і ва ўкраіне, і то тут вялікія сумневы, што нават калі пасля таго, як Путін запусціць ядерную зброю, да, тактычную з тэрыторыі Беларусі, ёсць сумневы у мяне, што адказ нейкі будзе. Магчыма, гэта будзе зноў, што ой-ой-ой, а што гэта рабіць? А давайте абмяркуем, а давайте сустрэнемся. Вам так не падаецца? Ёсць такая верагоднасць, Євген. Сапраўды яна ёсць, і як бы так, для Расіі вельмі ласа якраз правесці, скажем, нейкую псіхалагічную аперацыю. Для таго, каб НАТО развалілася само маральна дэградаваўшы, паказаўшы, што яно не здольнае для самаабароны. Всё. То бок, глядзіце, вот, памятаеце, на Польшу прайшло цераз Беларусь, там недзе такая зграйка была 20-25 этих шакедаў. Беларусы чамусьці не адпрацавалі, а ласкава перадалі, вот, типа, таварышы палякі, мы вот, як сапраўдныя браты, мы вас папярэджваем, это вам. А чаму ім? Чаму вы не збілі? А таму, што это была сумесная зноўку аперацыя беларусаў з русакамі па вылічэнні якраз супрацьпаветранай абароны Польшчы, дзе што стаіць, дзе якая РЛС выйдзе на выпраменьванне. Таму што РЛС можна зафіксаваць толькі ў момант са спадарожніка з космосу, можна зафіксаваць, калі яна выходзіць на рэжым баявой работы, апраменьвання. Так вот тут вот якраз для этого было створана. А потым, глядзіце, это самае, вот колькі тыдняў таму украінцы папярэджваюць, слухай, кажа, вот на Чарнігаў ішла зграйка шахедаў, это самае, адзін разгарнуўся ў чарнобыльскай зоне і пайшоў да вас. І я кажу, дзіўна, ну ладно, ну не першы раз хіба. А аказалася зноўку, беларусы зноўку яго не адпрацавалі, правялі яго да Літувы і сказалі, это вот, замечательные вы наши сябры, это вам. А чаму вы яго не збілі? Таму што зноўку вывучалі, як будзе рэагаваць Расія, вывучала, як будзе рэагаваць Літува. А Літува показала, што нават адзін дрон это капец. А калі іх будзе 20, калі іх будзе 25, то тады я паверу от вашим словам, што сапраўды НАТО як бы, ну, пойдзе ў глубокую дэпрэсію, вып'е ўсё віскі, і ўсё на этом закончыцца. Паважаныя гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэо. Нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры на канале Радыё Рацыі, на канале Пара, і стаўце падабайкі, падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, Украіна заклікала свет звярнуць увагу на зборы вайсковаабавязаных у Гарадзенскай вобласці. Кіраўніцтва Беларусі не дэманструе намераў адносна дээскалацыі, сцвярджае міністр замежных спраў Украіны Андрэй Сібіга. Ну і там паведамляецца, што каля 2000 чалавек на зборы выклікалі. Гэта што? Гэта вось тое, што адбываецца астатнія 4,5 гады ў Беларусі? Зборы, вучэнні, альбо? Зборы, вучэнні, это ўсё страх. Што вы бачыце з гэтага, што адпавядае нейкім наступальным аперацыям, падрыхтоўка наступальнай аперацыі? Вот это пузатыя мужики, на якіх гэта бронікамі зелькі не зашпіляцца ніколі. Это вот беларуская военная пагроза, да? Няма ўвесь беларускі ударны кулак, калі разам сабраць з Міністэрства абароны, разам это карпенкоўскія атрады, то разам это 30-32 тысячи, ўсё. Это ўвесь беларускі ударны кулак. Для Украины это даруйте, это на 2-3 дні. А вот для як бы Прибалтики, для заходу на Прибалтику, вот тут Россия может белорусов скористать. Тут я с вами погоджусь. И эскалация, ну, и она будет, потому что тое, что ранее адбывалася як бы так незаўважным, зараз як бы так з кожнай мухі раздуваюць слона. Любое дзеянне зараз прадпрынятае, зараз глядзіце, Лукашенко чарговы раз дазволіў украінцам заходзіць на беларускую тэрыторыю, збіраць там гэта грыбы, ягады. І Украіна зноўку робіць з гэтага выснову, ага, это вот хітроумны план, як уцягнуць это самае наших, як вот пашырэнне там базы, чуть ли это резидентуру будут, это вот сярод украінскіх этих полюшуков.
А насамрэч, ну, я запытаўся, як бы так, хлопцаў з адпаведных структур, яны кажуць, слухай, дык а так кожны год было. І 10 гадоў так таму было. І з гэтымі зборамі тое ж самае так было. І зборы это і праходзяць на ўзроўні, вот, напрыклад, маладога афіцера, які это самае ваенная кафедра, да, там атрымаў афіцерскае званне, забралі на зборы, яму трэба было, як бы паставілі задачу навучыць яго, як карыстацца ПЗРК «Стрела». Это пераносной зенітна-ракетны комплекс, ну, па сутнасці тубус з невялічкай ракетай і блок кіравання. На плячо закидываешь, ну, типа Стингера. Ну, это самое, вы, думаю, 2 месяца вот яго вучили, таблички показывали, картинки показывали. Вы думаете, хоть один боевой пуск ему дозволили? Ему дали в руках этот тубус потрымать, як бы так отбыло, які калісьці быў скарыстаны, не больше такого. Ну, и это белорусская военная погроза, вы серьезно, да? То бок ідзе натуральнае разгойдванне, это самое. Нехта ў Европе прыняў канцэпт. Прыняў канцэпт для таго, каб, у прынцыпе, вот падняць эту эскалацыю. Ну, а што далей з гэтага будзе? Ну, давайте паглядзім. Давайте паглядзім, але ж усё ж такі я заклікаю да разумення таго, што Беларусь — это мы ўсе разам. Это беларусы, якія зараз дома, якія на дыяспоры, мы ўсе разам беларусы. Не трэба казаць, што мы вот такія вот цудоўныя, яны там усе такія кепскія. І там хапае нармальных толковых людзей, якія, ў прынцыпе, у перспектыве, як бы так і, скажем так, і дапамогуць Беларусі падняцца. Не, Сергей, 100%. Цудоўных людзей, кажуць, нашмат больш, асабліва беларусаў. Я, шчыра скажу, рэдка сустракаў дрэнных беларусаў. Можа, мне проста пашанцавала, а можа, і сапраўды так ёсць. Ну, окей, Сергей, тут яшчэ такая тэма ёсць. Прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў прапанавалі, скажем так, трохбаковыя перамовы. Яны пра гэта сказалі, гэта з аднаго боку дэмакратычныя сілы, з другога боку прадстаўнікі рэжыма Лукашенка і з трэцяга боку гэта прадстаўнікі еўразвязу. Як вы думаеце, вось у гэтай сітуацыі, у якой зараз знаходзіцца Лукашенка, яму гэтыя перамовы патрэбныя? Евген, я думаю, что якраз вот вы абсолютно слушно подняли тему, что якраз вот этот третий бок, які там присутнічае у выглядзе еўразвязу, это той якраз, хто ініцыяваў і як бы так натхніў Зеленская на вот эту хвалю, скажем, ИПСО на беларускую тему. То бок это все звенья одного ланцуга. И они не здарма оприлюднили Тихановскую. Я уже казал, я это самое литерально вот на минулым тыдні размаўляў з адным высоким офицером украинским. Вот и он абсолютно, ну ладно, можно меня обвиновать в нелояльности. А ён спокойно говорит, скажу, Лукашенко зараз як найбольш слабы за увесь час свайго царавання. Але ж Украина свядома прызначае ему альтэрнатывай человека, які яшчэ ў 10 разоў слабейшы за нават самого слабого Лукашенко. То ён про Тихановскую. І глядзі, і тут же ж Тихановская адбываецца сустрэча прэзідэнта да Украіны з Тихановскай, і тут же ж адразу яны выходзяць, паказваюць, для чаго у прынцыпе ўсё это трэба было. Прымусіць Лукашенко загнаць на перамовы. Это инициатива Европы, это не инициатива Тихановской. Дык а як вы ставіцеся, як вы думаеце, Лукашенку патрэбныя гэтыя перамовы? Ён можа на іх пайсці? У такім выглядзе, калі ён не ведае, дзе грошы шукаць і на каго спадзявацца, хто яго абароніць ад Пуціна, ён на што загодна можа пайсці, таму што мы з вами памятаем, што яго ў першую чаргу цікавіць асабістая ўлада, а не адданасць Расіі, любого это Расіі там ці яшчэ чаму-небудзь. Ну што ж, добра, дзякуй, Сергей, сустрэнемся праз тыдзень, дзякуй за размову і, канешне, выбачаюся перад гледачамі за тэхнічныя праблемы, ну, але мы з гэтым змагаемся, нас б'юць, а мы трымаемся. Ну што, дзякуй, Сергей, яшчэ раз за размову, гонар і годнасць. Прэй. Ну что ж, а вы, паважаныя гледачы, подписывайтесь на канал Радыё Рацыя, на канал Пара, калі яшчэ не падпісаны, калі для вас гэта бяспечна, і таксама ставьте падабайкі, бо бяспека гэта галоўнае. І, канешне, нагадаю, глядзіце на канале Радыё Рацыя цікавыя інтэрв'ю, якія выходзяць раз на тыдзень, таксама навіны,
флэш, якія выходзяць у пятніцу пасля обеда. Мы вельмі чакаем вашай падтрымкі, вашых праглядаў, вашых лайкаў, ну і працуем для вас. Беражыце сябе і жыве Беларусь.